Літара К. Каравай. Вялікі круглы хлеб выпякаецца з нагоды нейкіх урачыстасцей, святаў, вяселля, дажынак, ушановання ганаровых гасцей. Каравай гэта не проста хлеб, гэта сімвал гасціннасці, любові і згоды. У беларускай культуры каравай займае асаблівае месца. Яго пяклі на важныя падзеі, такія як вяселлі, хрэсьбіны і святы. Каравай вырабляецца з простых інгрэдыентаў – мукі, вады, солі і дрожджаў. Але галоўнае ў яго падрыхтоўцы – гэта любоў і клопат. Падчас выпечкі караваю нашы бабулі заўсёды казалі: калі ты пячэш з любоўю, то і каравай будзе смачным. Традыцыйна каравай упрыгожваюць рознымі узорамі, якія сімвалізуюць дабрабыт і шчасце. Часам на яго ставяць фігуркі птушак або кветак. Такі каравай не толькі смачны, але і прыгожы. Калі на святах каравай ставяць на стол, яго абавязкова трэба падзяліць на часткі і частаваць гасцей. Гэта знак гасціннасці і шчырасці. Каравай – гэта не толькі страва, але і сімвал адзінства сям'і і народа. Караваі выпякалі ў нас заўжды для гасцей ці да вяселляў, да дажынак. Перадаўся гэты талент праз гады ад старэйшых маладым жанчынам.